Ад спекі пышуць дахі асфальт, на вуліцы ўецца пыл і грукаціць хурманка, каробушку пяе дзіцячы альт і надрываецца абрыдлая шарманка. Максим Богданович. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Адразу вызначым каардынаты спадарства. Гэта 51-я глава уперад гісторыі беларускага джазу. Працягваючы рухацца ў адваротным ад вызначальнай даты 1939 накірунку, услед за беластоцкім ваеводствам мы з вами апынемся ў віленскім і затрымаемся на даволі працяглы час уласна ў Вільні, дзе таксама пачнем рошчукі джазу або хоць нечага з ім звязанага. Аднак перадусім варта, пэўна, патлумачыць, чаму мы тут. Выпадкова пачалі з джазавага стандарту «The Man I Love» Джорджа Гершвіна, бо бацькі амерыканскага клясыка пазнаёміліся ў Вільні, там жа нарадзіўся і жыў ягоны дзед. Вільня ляжыць у катлавіне, абкружанай з усіх бакоў гарамі. З захаду і паўдня ідуць панарскія горы, а з усходу ля самай Вільні высяцца пясчаныя горы, замковая, трохкрыжавая і бекішовая. На поўнач ляжаць шашкавыя горы, пасярод катлавіны цячэ Вілля. І тут у яе ля поду замкавай гары ўпадае Вялейка. Гэтак віленскі ляндшафт апісвала газета «Беларуская зарніца» ў 1928 годзе. Мясцовыя беларусы не сумняваліся, што іх продкі жылі ў апісанай катлавіне яшчэ да таго, як князь Гедымін прысніў жалезнага ваўка са 100-кротным ровам, даволі джазавы, саксафанічны вобраз, ды перанёс сталіцу Вялікага княства літоўскага з Наваградку ў Вільню. Кракатук. Статыстыка. Па стане на канец 19 стагоддзя, калі верыць даным тагачаснага перапісу, беларусы аказаліся ў горадзе ў меншасці, захоўваючы прытым большасць у віленскім павеце ды ў цэлым у віленскай губерні расейскай імперыі. Тое ж пацвердзілі пазнейшыя даследаванні нямецкай акупацыйнай улады. У 1916 годзе немцы высветлілі, што большасць жыхароў Віленшчыны гаворыць па-беларуску. Вашай увазе кружэлка фірмы «Коламбія» 1917 году, прысвячэнне Вяллі ды Немну. Па-польску, але ад аўтараў беларускага паходжання, якія правялі ў Вільні багата часу, Станіслава Манюшкі ды Адама Міцкевіча.
Куды ж беларусы падзеліся з былой сталіцы ВКЛ? Зразумела, сваю ролю сыгралі войны, паўстанні, эпідэміі. Горад метадычна руйнавалі спачатку крыжакі, пасля крымскія татары ды маскавіты. Беларусы праз пералічаныя падзеі станавіліся калі не ахвярамі, то бежанцамі, ссыльнымі альбо эмігрантамі. Іншыя ў такіх варунках папросту абіралі для сябе больш выгодную ідэнтычнасць. Да таго ж усходняя, як зрэшты і заходняя, сацыёлагі маглі запісваць, скажам, беларусаў-каталікоў да палякаў альбо літоўцаў, беларусаў-уніятаў, што складалі ў свой час найбольшую канфесію, як мы ведаем, пераводзілі ў праваслаўе гвалтам, а ўжо праваслаўных беларусаў залічалі ў вялікарусы, то бок адносілі да расейцаў. Вялікая частка уніятаў, каб не станавіцца расейцамі, пераходзіла ў каталіцтва лацінскага абраду. Аднак генетычна і ментальна гэтыя веленчукі заставаліся беларусамі альбо, паводле іншых гістарычных тэрміналогіяў, вялікаліцвінамі ці крывічамі, папросту тутэйшымі. Кракатук. Вялікі знаўца Вільні, культуролог Сергей Харэўскі дае наступны прыклад. Зрабіць крок ад адной нацыі да другой было не так складана. Яркі прыклад: браты Івановскія, дзеці адной маці, 3 родныя браты. Адзін стаў польскім вядомым генералам, адзін стаў славутым літоўскім біолагам, батанікам, стваральнікам зоалагічнага музея і зоапарка в Каўнасе, Тадасам Іванаўскасам, а трэці Вацлаў Івановскі выбраў сабе беларускую ідэнтычнасць. Што датычыцца хрысціянаў Вільні, то гэтыя бар'еры былі такія лёгка пераадольныя. Далей гэты выпуск мог бы складацца з даўжэзных спісаў выбітных асобаў, якія нарадзіліся, вучыліся альбо працавалі ў Вільні цягам яе гісторыі. Музыкі, кампазітары, літаратары, мастакі, акторы, архітэктары, навукоўцы, святары, палітыкі. Але не будзем звальваць усё ў кушу, падыдзем да справы Дазавана. Грае духавая аркестра Віленскага гарадскога тэатру. Запіс 1903 году. Канспектыўна.
З беларусацэнтрычнага пункту гледжання шмат чаго вызначальнага адбылося менавіта ў Вільні. Францішак Скарына адкрыў тут першую ва ўсходняй Еўропе друкарню. Быў выдадзены першы статут ВКЛ, што адметна на старабеларускай мове. Віленскі універсітэт адзін з найстарэйшых у той жа ўсходняй Еўропе. Асаблівую славу навучальнай установе далі таемныя студэнцкія арганізацыі, філяматы, філярэты ды прамяністыя. Віленская барока, як архітэктурны стыль, распаўсюдзілася па ўсёй Беларусі, прызнаная феноменам еўрапейскай архітэктуры. У месце захаваліся бажніцы, праектаваныя альбо фундаваныя нашымі землякамі, дзе служылі беларускамоўныя святары розных канфесіяў, а на арганах гралі беларускія музыкі. Вільня стала адным з галоўных пунктаў падчас паўстанняў Тадеуша Касцюшкі і Кастуся Каліноўскага, дзе другі пахаваны, і менавіта ад Каліноўскага вядзе адлік мадэрная беларуская нацыя. Апынуўшыся ў складзе расійскай імперыі, Вільня лічылася трэцім па велічыні горадам пасля Санкт-Петербургу і Масквы. Але згаданы універсітэт спыніў дзейнасць амаль на 90 гадоў, дадае Сергей Харэўскі. Адраджэнне Віленскага універсітэта, да якого спрычыніліся многія і нашы землякі, напрыклад, той же Фердинанд Прушчыцкі, вельмі моцна паўплывала не толькі там на рост інтэлектуальны, але аб'ектыўна на імклівы рост Полоніі Віленскай. Нагадаю, это ж было не просто там стутэйшых, а першы ректор — это Міхал Сідлецкі, сусветна вядомы заолаг, які прыехаў з Кракава. Паслухаем ваенную аркестру 108-га саратаўскага палку, які размяшчаўся ў Вільні ад паўстання Каліноўскага да канца Першай сусветнай вайны. Запіс зроблены за 3 гады да яе пачатку. Аднак ёсць стыхія нябоская, але людская, і, магчыма, з-за гэтага чалавек так мала яе шануе. Гэтай стыхіяй з'яўляецца праца. Праца людскіх мазгоў, праца людскіх сэрцаў і праца людскіх цягліцаў. Гісторыя чалавецтва цягам тысячагоддзяў. Усё, што мы называем культурай, насамрэч ёсць прадуктам гэтай людскай стыхіі, чалавечае працы. Так гаварыў першы кіраўнік адроджанай Польшчы Юзеф Пілсудскі, які сам паходзіў з Віленшчыны і нават у пратаколе допыту яшчэ за царскім часам быў пазначаны як беларус. З ініцыятывы маршалка Віленскі універсітэт узнавіўся і працуе дагэтуль. Грамафонны запіс быў зроблены менавіта для навучальнай установы. Стаю перад якойсьці дзіўнай трубой і думаю, што мой голас мусіць аддзяліцца ад мяне і пайсці кудысьці ў свет без мяне яго ўладальніка. Забаўныя ідэі ў людзей. Сапраўды, цяжка не смяяцца з гэтай дзіўнай сітуацыі, у якой нечакана апынуўся голас пана Пілсудскага. Уяўляю сабе той забаўны момант, калі які-небудзь ананас ручку завядзе, шрубкі прыцісне і нейкая труба замест мяне гаварыць пачне. Цікава.
Аркестра гармоніяў Сталінгера прапанавала станчыць абэрак з-пад чорнага ручая. Запіс быў зроблены ў 1913 годзе ў Вільні. Тая на пачатку 20-го стагоддзя зрабілася цэнтрам нацыянальнага беларускага руху. Тут выдаваліся першыя беларускія газеты і кніжкі, закладаўся першы беларускі тэатр, навуковыя таварыствы, а таксама і беларускія школы. Піша беларуская зарніца. Удакладнім, шмат чаго тут зноў жа адбылося ўпершыню. Менавіта ў Вільні пачала выходзіць першая беларуская газета з рысункамі «Наша Ніва». Друкарня Марціна Кухты апублікавала першы і адзіны пражыццёвы зборнік вершаў Максіма Богдановича «Вянок». З нізкі места мы і ўзялі эпіграф да гэтага выпуску. Узніклі першая беларуская трупа Ігната Буйніцкага і першы беларускі хор Людаміра Рагоўскага, з удзелам якіх адбылася першая беларуская вечарынка ў Вільні. Гэтая падзея, яе яшчэ называюць першым беларускім спектаклем у Вільні, датуецца 12 лютага 1910 году. Месцам стаў клуб чыгуначнікаў на Херсонскай, Вароней вуліцы. Што ж на ёй гучэла? У якасці ілюстрацыі дуэт Йосіфа Жидовіча і Навума Вальтера. Рэжысэр Францішак Аляхновіч тады паставіў беларускі пераклад п'есы украінскага драматурга Марка Крапіўніцкага «Па рэвізіі». Пачаліся на сцэне танцы, лявоніха, мяцеліца, юрка і верабей пад вясковую беларускую музыку. Трэба прызнацца, што яны ўдаліся на хвалу. Публіка проста адурэла. Расказвала пра вечарынку архіўная «Наша Ніва». Гледачоў сабралася каля 1000 чалавек. Удзел уласна ў пастаноўцы бралі каля сотні, хор складаўся з 46 асобаў. Вядома, што спявалі «А хто там ідзе?», «Ды чаму ж мне не пець?». Літувійскае выданне «Вільціс» прывітала беларускую імпрэзу, шкадуючы, што літувісы не маюць сваіх мужчынскіх нацыянальных вопратак. Кракатук. Пазней, ужо падчас першае сусветнае, у Вільні, як зафіксавала менская газета «Беларускае жыццё», сіламі драматычнай дружыны арганізуецца ў беларускім клубе вечары кабарэ для запрошанай публікі. Старшынёй клубу быў палітык і навуковец Іван Луцкевіч. Аматарскай драматычнай дружынай запраўляў спадар Аляхновіч. Можна меркаваць, што музычны змест таго кабарэ таксама заставаўся традыцыйна народным. Меўся на той перыяд у Вільні беларускі дзіцячы тэатр Станіславы Корф з музыкамі і хорам. У якасці ілюстрацыі паставім дзіцячы хор «Віленская пачатковая вучэльня». Вынаходлівы нумар быў зафіксаваны на грамплытку ў тым жа 10 годзе. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Танга сярэдняй Літвы. Першы мадэрновы апявальнік Вільні Максім Богданович мог пачуць у месце не толькі каробушку ды шарманку.
Мяркуючы па грамафонных плытках пачатку 1910-х гадоў, гарадскія аркестры гралі разнастайныя маршы, вальсы, апарэткавыя папуры, нават прота-джаз. Не кажучы пра тое, што музыкі віленчукі ўжо добра былі знаёмыя і з танга, якое прыйшло в Еўропу ў першыя гады 20-го стагоддзя. Некаторыя ўзоры мы пачуем далей. Пакуль жа заўважым, што на пераломным сутыку 10-20-х гадоў мінулага стагоддзя шмат хто спрабаваў патанчыць з Вільняй. Пералічаем. 1915. Сталіцу Віленскай губерні Расейскай імперыі занялі нямецкія войскі і зрабілі з яе цэнтр адміністрацыйнай акругі ў складзе Обер-Ост. Дадам, што на фоне вайны паўставалі мадэлі гіпатэтычная беларуска-літувійска-латвійская дзяржавы. Старшыня беларускага народнага камітэту Антон Луцкевіч абгрунтаваў ідэю злучаных штатаў ад Балтыйскага да Чорнага мораў. 1918. Пад нямецкай акупацыяй амаль адначасова Вільню аб'явілі сваёй Беларуская народная рэспубліка і літувійская Тарыба. У тым жа годзе было абвешчанае каралеўства Літва на чале з нямецкім прынцам Вільгельмам, які прыняў імя Міндоўга II. Напрыканцы году Вільню абвесцілі сталіцай савецкай Літвы. 1919. На кароткі час горад заняла польская мясцовая самаахова. Пасля Вільня стала сталіцай літоўска-беларускай ССР, а затым горад занялі польскія войскі. 1920. Ізноў прыйшлі саветы, ды вырашылі перадаць Вільню Літуве, а ўслед за імі завітала літоўска-беларуская дывізія. Мы згадвалі тых уланаў у мінулым выпуску, якая амаль на 1,5 гады зрабіла Вільню сэрцам сярэдняй Літвы, альбо Літвы сяродковай. Польскаму спеваку украінска-расійскага паходжання Сцяпану Данілеўскаму акампануе аркестра балалаек Георгія Чарнаярова. Перыяд сярэдняй Літвы, які працягнуўся з 1920 па 22 год, наўпрост звязаны з імем генерала Люцыяна Жалігоўскага. Сам вайсковы дзеяч паходзіў з падсмургоняў, а ў маладосці, маюцца сведчанні, складаў вершы па-беларуску. Пан Люцыян камандаваў той самай літоўска-беларускай дывізіяй у складзе войска польскага. Гэтая дывізія заняла Вільню, пацясніўшы літувійскую армію і выдаўшы падзею за бунт, каб не выклікаць гнеў Лігі нацыяў. Нібыта Пілсудскі тут ні пры чым. Жалігоўскі, які лічыў сябе адначасова палякам і літвінам, менавіта ў гістарычным сэнсе другога тэрміну, узначаліў новую, фармальна незалежную, хоць і непрызнаную дзяржаву. Акром Вільні, новаўтварэнне змяшчала іншыя немалыя месты, згаданыя смургоні, ашмяны ды трокі. На паштовых марках сярэдняй Літвы змяшчаліся арол і пагоня, касцёл святой Ганны і вострая брама, Касцюшка ды Міцкевіч. Кракатук. Нашаніва напрыканцы 1920 году гэтак апісвала насельніцтва сярэдняй Літвы. Як па вёсках беларусы, як па мястах і мястэчках пераважваюць жыды. Газета не падтрымлівала ні палякаў, ні літувісаў. Калі Вільня перастане быць сталіцай краю, дык і развіццё яе спыніцца. Рэдакцыя бачыла Вільню сталіцай аб'яднаная вялікая Літвы, сковенская, сярэдняя і паўдзённая, што мусіла даць Грунт
для развіцця і польскай, літоўскай, беларускай і жыдоўскай культуры. Пазней газета «Беларуская Ніва» называла новае ўтварэнне апэрэткавым, а з літувійскага боку гучала думка, што беларускае насяленне Віленшчыны і Гарадзеншчыны гэта зусім не беларусы, а абмаскоўленыя літвіны. Савецкая Беларусь адзначала: як Літва, так і Польшча, прагнучы забяспечыць свае гістарычныя, эканамічныя і этнаграфічныя інтарэсы, нічуць не лічацца з падаўляючай беларускай большасцю краю. Паслухаем віленскі канцэртовы аркестр Арона Алеўскага, аргентынскае танга «Эль Чоклё», што значыць «кіях кукурузы». Прыналежнасць Вільні не сыходзіла з парадку дня. У беларускага народу маецца ажно 10 урадаў, уключна з урадамі БНР і БССР. Такую лічбу назвала газета «Наша думка» на пачатку 1921 году. Газета «Еднасць» тады ж перасцерагала ад чарговага падзелу Беларусі. Маўляў, пасля рыскага міру, які падзеліў Беларусь на ўсходнюю ды заходнюю, частка заходняй Беларусі, Віленшчына ды Гарадзеншчына, можа перайсці да Літувы, але гэта было б абсурдам, бо ні гістарычных, ні этнаграфічных прычын для гэтага няма. Выданне бачыла перспектыву ў наданні Віленшчыне аўтаноміі ў складзе Польшчы і далучэння да аўтаноміі ўсёй заходняй Беларусі. Беларуская нацыянальна-палітычная нарада ў Празе наадварот лічыла, што слаўная сталіца старога беларуска-літоўскага княства Вільня павінная зрабіцца не яблыкам спрэчкі паміж беларускай і літоўскай дэмакратыямі, але фактарам іх аб'яднання, а Горадзеншчына павінная быць вернута Беларусі. Кракатук. Што ж уяўляла сябе беларускае культурніцкае жыццё ў сталіцы сярэдняй Літвы? Яшчэ ў часы нямецкай акупацыі атрымала дазвол на дзейнасць Віленская беларуская гімназія. У лістападзе 21 году, да прыкладу, у ейнай зале паказалі спектакль паводле п'есы Элізы Ажэшкі з перакладам на беларускую «У зімовы вечар». На заканчэнне выступіў прытулковы хор з песнямі, некаторыя з якіх цяпер не так проста апазнаць: «Могілкі», «Залатое сэрца», «Гэй, хто жыў усе грамадою». Аж заля стагнала, зафіксаваў сведка. Мы ж атрымаем яшчэ адну порцыю кукурузы, але ўжо ад віленскага квартэту «Святы Георг». На пачатку 1921 году у беларускім клубе ў Вільні дэманстравалі «Чорта і бабу».
маленькі вадывіль або жарт у адным акце Францішка Аляхновіча. Прычым бабу, якую ажно чорт баіцца, грала маладая паэтка Наталля Арсеньева. Як занатаваў рэцэнзэнт газеты «Наша думка», створаны праз яе тып сведчыць аб тым, што апрача вялікай здольнасці, якую пані Арсеньева мае ў сабе як артыстка, у сваю ролю яна ўлажыла душу, абдумала кожную дэталь яе і добра знае жыццё нашых вёсак. У заходнебеларускай прэсе 20-х Арсеньеву называлі прадстаўніцай невялічкай групы беларускіх імпрэсіяністаў. Мягкай імглой абвязаліся вулкі. У тую групу ўключалі і Канстанцыю Буйло, называючы яе пясняркай кахання з выняткова моцнымі эратычнымі акцэнтамі, што для беларускай літаратуры таго часу рэдкасць. Палючых вусн агонь лёг на грудзях маіх. Што казаць, на пачатку 20-х да імпрэсіяністаў адносілі і самога Якуба Коласа. Віліся вулачкі так, гэтак, густою тканню шэрых клетак. Беларускі музычна-драматычны гурток на вуліцы Біскупскай, 12 адметна адсвяткаваў каляды. Штодзённая праграма ахапіла перыяд ад 25 снежня 1921 да 4 студзеня 22 году. У анонсе заяўляліся сярод іншага танцы, спектаклі, дывертысменты, балі-маскарады, а за музычную частку адказвалі хор беспрацоўных і папоўнены аркестр. На жаль, з нявызначаным рэпертуарам. У той же час у беларускай школе на другое Радонежскай вуліцы елка пачалася спяяння «Не пагаснуць зоркі ў небе» Янкі Купалы і працягнулася калядкамі. Кракатук. У Вільні перыяду сярэдняй Літвы слухалі і расійскага артыста Александра Вярцінскага. Засталося нотнае выданне з подпісам «Дорогим кузинам от Мани и Сони, Вильна, 3.1.1922 года». Падарунак уяўляў сабой польскамоўны пераклад песні «Я сегодня смеюсь над собой. Я сам с себе дзесь смеялся» з выявай выканаўцы ў вобразе П'еро. Прычым гэта не адзіны выпадак, калі песні Вярцінскага набывалі польскія адаптацыі. Пераклады выконвалі ў прыватнасці Тадеуш Валішэўскі і Генрык Рублеўскі. Танго, Магнолія. Singapurze wyburzy, gdy morze śpiewa płacząc lepiej swej. Zastępcy karawanów dużo, dużo w krainie pędzi tej. Bananów cytrynowym w Singapurze wyburzy, gdy w sercu pani cisza jak we śnie. Krwi czarne chmurząc widział pani znów. Zaczyna smucić się. Што тычыцца ўвогуле прысутнасці ўсходняга суседа, то па-расейску гаварылі усе тагачасныя віленчукі, зазначае Сергей Харыўскі. Не будем забывать, что тыя ж габреі до 30-х большасць говорила по-расейску. Для многіх, в тым ліку, напрыклад, настаўнікаў беларускай віленскай гімназіі, і все настолько володали беларускай мовай літаратурнай. Было много таких беларусаў, якія змагаліся. Той же Владимир Самойлов актыўна прымаў удзел у міжваенны час у расійскім грамадскім культурным жыцці. У Вільні знайшла прытулак і так званая белая эміграцыя. Як это не парадоксальна гучыць, інтэлектуальнае асяроддзе расійскае стала гуще, плотнее за кошт того, что туды пераехала много этих эмігрантаў, якія ратаваліся ад бальшавікоў. Расквітнела супольнасць старавераў в Вільні. Были десятки поэтов, рускамоўная пресса была вельмі насычаная. Вось это духовное, интеллектуальное жыццё. На наступнай кружэлцы, запісанай у Вільні, кампазіцыю «Семінарыста», расейца беларускага паходжання Мадэста Мусаргскага, спявае барытон з даволі беларускім прозвішчам Флярэнці Галецкі.
а на мельнице молебном. Пресвятой и преподобной и преславной Митродоре, я читал про Кименскости, она все левым глазом все посматривал, а на левый клир все заглядывал, да посматривал. Чертов батька все проведал, меня книжицу помети и благословил владыко, я меня трикратно и долбил изо всей мощи, не пошел латыню каской. Подписание Z-канале, как вы помните, Z-анализ. Закон беса искушенье довелось принять мне в храме Божьем. А мне Z-анализ, там весомый Z-канале. З перыядам сярэдняй літвы звязаная і першая праява беларускай нацыянальнай філязофскай думкі. У 1921 годзе выйшаў з друку тэкст, які цяпер у асяродку нашых інтэлектуалаў лічыцца базавым. Гаворка пра нарыс адвечным шляхам Ігната Абдзіраловіча. Аўтар сімвалічна абраў у якасці псеўданіму імя персанажа з аповесці Максіма Гарэцкага «Дзве душы». Насамрэч маладога мысляра і паэта, нараджэнца Вільні, звалі Ігнатам Канчэўскім, а сярод блізкіх людзей меў мянушку Ганга. Маладзён захапляўся ўсходняй філазофіяй, нават арганізаваў у горадзе гурток йогаў. Памёр маладым у 27 гадоў ад туберкулёзу, як і Максім Богданович. Ігната і паводле светапогляду называюць прадаўжальнікам Максіма. Магіла Канчэўскага згубленая, названая кніжка доўгі час праляжала ў спецсховах. Кракатук. І зразумела чаму. У сваім нарысе аўтар адкрыта крытыкуе бальшавікоў ды марксістаў, прадказвае прыход і крах таталітарных сістэмаў. Яго самога можна было б залічыць да хрысціянскіх анархістаў, але Ігнат Абдзіраловіч не пагадзіўся б з такім азначэннем, бо выступае ў тэксце супраць абмежаваных формаў. Адвечны шлях, апісаны Абдзіраловічам, пралягае праз ваганні беларускай свядомасці між усходам і захадам. Філёзаф заклікае шукаць свой шлях па-за месіянізмам суседзяў, знаходзіць формы новага беларускага жыцця. Натхняючыся традыцыямі беларускай сябрыны ды запарожскай сечы, ён бачыць шлях да свабоды праз творчасць. Наперадзе пара маршаў ад духавой аркестры Віленскага гарадскога тэатру. Найперш усходні.
абзацы з эсэ Ігната Абдзіраловіча, датычныя менавіта мастацтва, маглі б стаць маніфэстам свабоднага джазу ды крэатыўныя імправізацыі як такое. Сапраўднай падставай жыцця можа быць толькі творчасць. Творчасць на кожным кроку, у штодзённай працы, у сямейных адносінах, у грамадзянскім руху. Толькі тады жыцця не будзе сціскаць форма, і чалавек здаволіць сваё прыроднае імкненне быць тварцом. Сапраўды, што такое мастацтва? Гэта перш-наперш тварэнне чыстай формы, бесканечнае, невычарпанае тварэнне. Чым вышэй мастацтва, тым ясней у ім самастойнае шуканне і стварэнне формы. Змест усё болей адрываецца ад жыцця, абасабляецца. Літаратура пераходзіць у музыку, малярства, у скульптуру, і ў музыцы гук пачынае жыць самастойным жыццём. Нас цікавіць гармонія гукаў у той форме, якую яны прымаюць у музычным творы. У скульптуры асобую значнасць мае цела, маса, которая под рукой мастака пачынае жыць уласнай гармоніяй, якой няма ў сапраўдным жыцці. Твор скончаны, душа выявілася, і далей, безупынна, без устанку. Для мастака няма такога самаздавалення. Калі душа вылілася ў адным абразе, яна ўжо перарастае яго, шукае ў глыбіні свае сонечныя істоты яшчэ глыбейшага, яшчэ адпаведнейшага сваёй нутранай праўдзе. Дзеля гэтага мастацтва не мае свайго канону, не мае зацверджаных шляхоў, абразкоў. Калі мастацтва уступае на гэты шлях, яно гіне. Так было з усімі прыкладамі мастацкага акадэмізму. Апошні, як прызнанне азначаных шляхоў мастацтва і нейкіх абавязкавых абразкоў, душыць вольны творчы дух і, не творачы нічога новага, нарэшце гіне ва ўласным соку. Кракатук. Штосьці падобнае адбылося і з сярэдняй Літвой. Вашай увазе марш адэскага аўтара Льва Чарнецкага-малодшага «Дні нашага жыцця», што набыў папулярнасць у народзе са словамі «Па улице ходила большая крокодила». Менавіта ў сярэдняй Літве з'явіліся беларускі музей імя Івана Луцкевіча, ужо памерлага на той момант. З ініцыятывы старшага рэферэнта ў дэпартаменце асветы Браніслава Тарашкевіча ўзнікла таварыства беларускай школы. Адметна, што абедзве інстытуцыі працягваюць існаваць у наш час у тых ці іншых формах. На пачатку беларускіх школаў у Літве сяродковай мелася амаль 200, але хутка сітуацыя змянілася. Як пісала ў 1922 годзе выданне «Беларускі звон», генерал Жалігоўскі склікаў Вільні Сойм, які далучыў ужо Віленшчыну да Польшчы. Беларусы і літувісы так званую па-польску працэдуру вцелення, то бок уключэння ў цела, байкатавалі. Ксёндз Міхал Пятроўскі з Буруноў, выступаючы на мітынгу, заявіў: «Слухайце, у нас, дай Бог, каб каровы штогод цяліліся. Якога тут уцялення гэтыя палякі хочуць ад нас?» Успамінам пра той выпадак у гутарцы з палітыкам Зянонам Пазняком падзяліўся грамадскі дзеяч Антон Шкілойць. Кракатук.
Сярэдняя Літва стала асноўнай часткай віленскага ваеводства другой Рэчы Паспалітай. Згодна са статыстыкай, большасць насельніцтва складалі тыя, хто адносіў сябе да палякаў або беларусаў. Адзначым, што межы новага ваеводства не супадалі з гістарычнымі, бо ў часы ВКЛ да віленскага ваеводства адносіліся нават Менск і Магілеў. Напрыканцы 1920-х Люцыян Жалігоўскі сышоў у адстаўку, ягоным імем быў названы Віленскі гарадскі парк. На ўгодкі ўзяцця Вільні ладзіліся ўрачыстыя набажэнствы ды памінальныя цырымоніі па жаўнерах літоўска-беларускай дывізіі. Спявае Хур Юранда, будучы беларускі джаз-гол. Gdy w koszarach na dziedzińcu ćwiczymy, takie dziwo za parkanem widzimy. Trzy panienki, wszystkie z Wilna, trzy panienki, każda inna, co dzień przez płot zaglądają, wzdychają. Trzy panienki, wszystkie z Wilna, trzy panienki, każda inna, co dzień przez płot zaglądają, wzdychają. Jedna wielka czarna baba jak wieża, w oczach błyski ma namiętne i zeza. Katarzynka istne cudo, chuda szyja, brudne udo, Katarzynka jak maszynka pyskata. Katarzynka istne cudo, chuda szyja, brudne udo, Katarzynka jak maszynka pyskata. A ta druga trochę ruda, nie bardzo. Taka gruba, że kucharze nią gardzą. Małgorzata wyłupiasta, 200 kilo grzmot niewiasta. Małgorzata jak armata nabita. Małgorzata wyłupiasta, 200 kilo grzmot niewiasta. Małgorzata jak armata nabita. A ta trzecia to jest Wilna ozdoba. To ta właśnie, która mi się podoba. Halineczka ta maleńka, blondyneczka milusieńka, Halineczka, malineczka najsłodsza. Halineczka ta maleńka, blondyneczka milusieńka, Halineczka, malineczka najsłodsza. Buzi, Halinko. To przymknij oczka. Halineczka, ta maleczka, blondyneczka, milusieńka, Halineczka, malineczka najsłodsza. Літва – серце славяншчыны. Як вынікае з архіўнай прэсы, напрыканцы 1930-х Люцыян Жалігоўскі абараняў беларусаў у польскім сойме, заступаўся за беларускіх айцоў-марыянаў у Друі, прамаўляў на адной літаратурнай вечарыне з Максімам Танкам у Вільні. Беларускі паэт, між іншым, у сваім нарасе з дарогі, маючы на ўвазе асобных калегаў-літаратараў, занатаваў: Млеючы ў мелодыі апошняга танга, яны не могуць і разумець мастацкага голасу вёскі. Кракатук. Ва ўласных успамінах, выдадзеных у Лондоне, генерал Жалігоўскі сцвярджаў, што ВКЛ ад мора да мора ўтварылі беларускі і польскі народы, цікавіўся паходжаннем крывічоў і гунаў, але цяпер... Там, дзе была вялікая традыцыя, вялікія думкі, дзе лунаў дух ягелонаў, адкуль бралі пачатак ідэалы вольнасці і талерантнасці, чыстага патрыятызму і ахвяры, там пустка. Усё зарасло хмызняком, і замест Літвы паўсталі крэсы ўсходня альбо земе паўночна-ўсходня, над якімі лунае штандар з надпісам «Нямецкі фальш». Генерал і вызначэнне Літвін звязвае з гістарычнай Літвой, бо сучасны для яго Літвін нібыта наскрозь пра-нямецкі. На заканчэнне пачуем голас Веранікі Ігнатовіч, першай асноўнай вакалісткі беларускага дзярж-джазу, пазней вядомай пад псеўданімам Вераніка Бэл. Паштоўка з Вільні. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Wczoraj wpadła mi do ręki stara kartka pocztowa i z
rozbudziła się tęsknota bezsilna, bo na kartce tej u dołu napisane były słowa: przesyłamy pozdrowienia z Wilna. A u góry taki piękny był widoczek i ujrzałam wszystko tak, jakby to było dziś. I westchnęłam i przymknęłam smutne oczy i do Wilna uleciała moja myśl. Dalekie Wilno, kiedy znów uśmiechniesz się do mnie i kiedy znów wilejki szum usłyszę u stóp. Dalekie Wilno, miasto wzgórz, najdroższe ze wspomnień. Zielony gród rzucony losem wrogom na łób. Spadają łzy i serce bije nieprzytomnie na widok prostych, lecz niezapomnianych słów. Dalekie Wilno, kiedy znów uśmiechniesz się do mnie, bym mogła w ostrej bramie w ciszy przyklęknąć znów. Słyszę jeszcze, jak z katedry w górze gdzieś biją dzwony. Widzę pomnik Mickiewicza w marmurze. Sztral zielony i czerwony, uliczki pokrzywione, a za chwilę jest przede mną wzgórze. Idę zboczem Antokolu coraz wyżej. Wszędzie zieleń, wszędzie kwiaty, słońca jasny blask. A tam dalej toną w słońcu białe krzyże i kukułka, kuka, kuka raz po raz. Dalekie Wilno, kiedy znów uśmiechniesz się do mnie i kiedy znów wilejki szum usłyszę u stóp. Dalekie Wilno, miasto wzgórz, najdroższe ze wspomnień. Zielony gród rzucony losem wrogom na łób. Nadejdzie dzień, uderzy serce nieprzytomnie i sen się wyśni, ten najskrytszy z wszystkich snów. Dalekie Wilno, z dala dziś uśmiechnij się do mnie